Сёння ў праграме, як заўсёды, відэапартрэт музычнай зоркі Элтон Джон. Як заўсёды, агляд цікавых летніх відэанабыткаў. Як заўсёды, маленькі канцэртны кавалачак Eurythmics. Як і заўсёды, спадзяемся, відэа-віктарына, прызы тэлегледачам. Як і заўсёды, прыемны музычны кліп на развітанне. Добрый вечер. Сегодня уже 19-й выпуск программы. З анонса вы даведаліся, пра што будзе ісці гаворка. Такім чынам запрашаем аматараў хатняга відэа да тэлеэкранаў. На пачатак кіна-відэакліп. Шведскі дуэт Роксет запісаў песню да вядомага відовішчнага фільма «Супер-браты Марыо». Як і заўсёды, я запрашаю вас на невялічкае канцэртнае падарожжа. Англійскі дуэт Eurythmics узнік у 1981 годзе. Аднак Дэйв Стюарт і Энні Ленакс выступалі разам яшчэ з 1977 года, калі іх група насела назву «Турысты». Сустрэліся яны ў звычайным рэстаране, дзе Стюарт аднойчы абедаў. Энні Ленакс працавала ў гэтым рэстаране ў якасці афіцыянткі, а таксама спявала на сцэне ў гэтай жа ўстанове грамадскага харчавання. Сапраўдны поспех прыйшоў з другім альбомам «Sweet Dreams». Аднайменную кампазіцыю вы зараз пачуеце. Супрацоўніцтва з вялікім кіно не прымусіла сябе доўга чакаць. Eurythmics запісалі музычную дарожку да фільма па славутаму раману Джорджа Орвела 1984. Энн Ленакс без дапамогі Дэйва Стюарта пісала песні да некалькіх славутых голлівудскіх лент. Апошні прыклад такога рода – песня «Каханне для вампіра» да стужкі Фрэнсіса Форда Копполы «Дракула». Дарэчы, яшчэ адна цікавая дэталь. Песня «Хто гэта дзяўчына», якую вы пачуеце наступна, дала назву фільму з удзелам Мадонны. Sweet dreams are
Прафесійная музычная і кінаперыёдыка вельмі дапамагае нам у стварэнні праграмы. Вось зараз я трымаю ў руках апошні нумар часопіса «Сінема», і тут вельмі цікавая для аматараў кіно інфармацыя. Новы фільм Стівена Спілберга «Джурасік Парк», юрскі перыяд, пра ажыўшых у наш час дыназаўраў стаў новым сусветным касавым рэкардсменам. 11 гадоў самым касавым фільмам на планеце быў іншапланецянін, таго ж самага Спілберга. Але ж зараз лідар змяніўся. А новы фільм з удзелам Шварцэнеггера, апошні герой экрана, праваліўся ў кінапракаце. Нешта Шварцэнеггер перастае карыстацца увагай гледачоў. Ну а зараз паглядзім, якія карціны з сусветных кінапляцовак прынесла нам відэа. Ну сколько можно ждать? Черт, полковник! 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 Черт! Сённяшні агляд узначальвае адзін з галоўных оскарных лаўрэатаў 93-го года. Фільм «Пах жанчыны», руская назва «Запах женщины», быў намінантам амаль па ўсіх катэгорыях на оскарнай цырымоніі. Славуты акцёр Аль Пачына атрымаў оскара за выкананне галоўнай мужчынскай ролі ў гэтым фільме і стаў такім чынам лепшым акцёрам 1992 года. Ён выканаў ролю сляпога палкоўніка армейскага ветэрана, які адчувае сваю непатрэбнасць і немагчымасць весці былы спосаб жыцця. Адзінае, аб чым ён марыць, гэта шыкоўна пражыць некалькі дзён, пачуць пах сапраўднай жанчыны, а потым скончыць жыццё самагубствам. Аднак, дзякуючы новаму маладому сябру, яго ролю выконвае англічанін Крыс О'Доннелл, ён зноў адчувае цягу да жыцця, пераскоквае нейкі якасны бар'ер у сваім унутраным свеце. Рэжысёр стужкі Мартин Брэст, знакаміты ў якасці пастаноўшчыка камерцыйных хітоў, такіх як «Міднайт Ран» з Робертам Дэ Ніра і «Паліцэйскі з Беверлі-Хілз» з Эдді Мерфі. І зараз ён пацвярдзіў сваю здольнасць рабіць фільмы вельмі высокага мастацкага ўзроўню. Уберите пистолет, полковник. Что? Это что, ультиматум? Нет. Здесь я могу выдвигать ультиматумы. Простите. Я прошу прощения. Ничего. Чарли. Кто здесь? Стой! Полиция! Бросить оружие! Что? Брось оружие! Алло, это... Брось оружие! Что? Это... Вы арестованы! Бросай оружие! Я не слышу вас! Я сейчас выключу сигнализацию! Класічная камедыя, заснаваная на магчымых і немагчымых пераблытваннях. Падзеі адбываюцца ў сучасным арыстакратычным квартале, дзе з'яўленне негра ў якасці жыхара вызывае здзіўленне. Старажылы вызываюць паліцыю, палічыўшы, што ў шыкоўную вілу пракраўся злодзей. Аднак на самой справе гэта славуты барацьбіт за права чорнай Амерыкі. Неразумны напад спужаў шэрыфа, і ён прыдумаў пусціць у ход злачынцаў, якія б разыгралі амаль спектакль з тэрарыстамі і заложнікамі. Фільм нагадвае нешта накшталт прыгод салдата Івана Чонкіна, аднак на амерыканскі манер. Зняў яго камедыйны рэжысёр Макс Фрай, а галоўныя ролі выканалі Сэмюэл Джексон і Нікалас Кейдж. Донни! Донни! А ну иди сюда.
Ты что делаешь, черт возьми? Сигнализация, она меня выдавала. Ты открыл огонь. У него был пистолет. Я пистолета не видел. Я говорю, у него был пистолет. День зимнего солнцестояния. Фрэнсиса ведут на обряд инициации. Как древний кельтский воин, ему нужно будет пройти испытание 4 стихиями — земли, воды, воздуха и огня. Только если он преуспеет, тогда он будет признан колдуном. Так, это снимаем. Хорошо. Я тогда раздену его и свяжу ему руки. Потом мы положим его на землю и исчезнем. Дакументальнае кіно вельмі рэдкі госць на нашых відэапаліцах. Аўтары гэтай стужкі наталяць прагу ведаў аматараў чорнай і белай магіі, сатанізма, чараўніцтва, акультызма. А пасля прагляду фільма гледачы цалкам пераканаюцца ў тым, што амаль увесь свет, калі чым займаецца, дык у асноўным варажыць з ранка да цемры і пакланяецца розным старажытным багам і багіням. А калі сур'ёзна, дык аўтары зрабілі грандыёзную работу, аб'ездзілі амаль усе кантыненты і знялі самыя разнастайныя акультныя секты, кожная з якіх вядзьмарыць на свой манер. Земля твоя мать. Ты родился из нее. К ней ты вернешься. Знай это, и ты пройдешь испытание землей. Твои ноги свободны. Ты можешь идти по земле. Так, все сбилось, повязка сбилась. Это не смешно. Нужно пройти испытание водой. Вода — это стихи твоего сердца, любви и сострадания. Твои губы открыты. Ты можешь говорить то, что в глубине сердца твоего. Ты должен пройти испытание воздухом. Воздух — стихия разума. Всего дикого, что бывает в твоих снах. Твои руки свободны. Схвати эти дикие вещи. И, наконец, устно ты должен пройти испытание огнем. Огонь — стихи твоей воли, твоего мужества. Твои глаза открыты, так что ты можешь увидеть то, чего боишься. Я люблю тебя. А, ну да. Ага. А где все? На шахте. Бык закрыл салун. Опять. Повезло тебе. Это с чего вдруг? Ты же жив? Что тут происходит? Я Мирабелла. Я поклялась сражаться с царем Джабой до смерти. И меня хотели забрать, а ее отнесли в гарем. В гарем — это хорошо, значит, все идет по плану, ты меня проводишь во дворец. Верце, не верце, але ж пасля атамнай катастрофы частка чалавецтва ператварылася ў жаб. А магчыма, наадварот, частка жаб ператварылася ў разумных істот і пачала панаваць на планеце. Так ці не так, але ж справа ў іншым. На зямлі захаваўся амаль адзіны мужчына, які мае магчымасць працягваць род чалавечы. Што пачалося, калі гэты факт стаў яўным? І жанчыны, і жабы нібыта здурэлі. Ну, з жанчынамі ўсё зразумела, а вось жабы куды лезуць? Понял.
Даже не знаю, как тебя благодарить за помощь. Я знаю, как это сделать. Секунду. Я тебя даже не знаю. А я тебя знаю. Ты здесь настоящая легенда. Да, Сэм Хелл. Да. Но идет война. Что, так плохо? Я не хочу говорить об этом. Понимаю. Да. Ты можешь отдохнуть здесь. Я буду не такой, как все остальные. Здесь все на меня бросаются, я могу выбрать. Но они все дураки. А ты настоящий мужчина. Ты что делаешь? Он, наверное, специально ехал по реке или шел, чтобы скрыть следы. Может быть. Это старый индейский трюк. Я видел в фильме с Джоном Уэйном. Да, но это, конечно, большого Джона не обмануло, правда? Не понимаю я его. Оставляет след, так уж даже я могу найти отвертки конфет и все. И вдруг начинает как-то скрываться. Я не думаю, что он пошел в воду. Почему? Следы. Они глубже, чем должны быть. И не чистые. Он дважды ступал на одно и то же место. Шел задом наперед. Черт! Что? Поехали! Быстро! В чем дело? Быстрее! Нядрэнны прыгодніцкі дэтэктыў, які аднаўляе сюжэты на манер Майн-рыда. Тут ёсць і таямнічы забойца, і высакародны герой, і пільная следапытка, і нават індыйскае чарадзейства. Паліцэйскі з вялікага горада ў выкананні Скотта Глена прыязджае адпачыць у індыйскую рэзервацыю. Менавіта там і разгортваюцца захапляючыя падзеі фільма. Знахар-злачынец намагаецца даказаць сваю перавагу над рэчаіснасцю і забівае ўсіх, хто не жадае яго слухаць. Паліцыя пачынае паляванне на маніяка, якое вельмі упрыгожваюць розныя экзатычныя дэталі. Лежи спокойно. В следующий раз это будут не лошади. Это будет женщина, которую ты сейчас оседлал. Нагадваем, што вы глядзіце праграму «Відзьма не відзьма», цалкам прысвечаную відэамастацтву. Интуиция и везение. Ваш шанс на удачу – 500 000 рублей. Ежедневно с 12:00 до 23:00 казино. Делайте ваши ставки, господа. Играйте на рубли и СКВ. Блэкджек и американская рулетка – ваш счастливый случай. Объединение «Белаттракцион». Зараз новая віктарына. Ведаеце, страхавая фірма «Аралі» вельмі паважае аматараў кіно і відэа
І самым свядомым зноў прапануе шмат разнастайных прызоў. 8 пераможцаў, якія вызначацца з дапамогай латарэі, атрымаюць па 2 відэакасеты. Адну такую, другую такую. Самы дакладны і падрабязны адказ – прыз вось гэты гадзіннік з зязюлькай. Нашы карэспандэнткі дзяўчыны пазмагаюцца і, магчыма, разам з касетамі атрымаюць вось гэты электрафен. Зноў для аматараў музыкі прыз камплект амерыканскіх пласцінак разнастайных стыляў і напрамкаў. Спецыяльны грашовы прыз 25 000 рублёў страхавая фірма «Аралія» прапануе аўтару самага жартоўнага і гумарыстычнага ліста ці паштоўкі на тэму відэа і кіно. Зараз вы ўбачыце ўрывак з вельмі знакамітай стужкі, а потым можаце пачынаць адказваць на пытанні. Першае пытанне. Як прозвішча акцёра, які выконвае ролю Фестера? І як называецца гэты фільм? І другое пытанне. Як называецца іншы, вельмі знакаміты фільм, які вы ўсе ведаеце? Таксама з удзелам гэтага славутага акцёра. Тэлефанаваць не трэба, і не трэба перасказваць змест фільма. А вось вашы прапановы, пажаданні, жарты чакаем у пошце. Зараз глядзім урывак. Фестер, сюда. Прекрати. Возьми себя в руки. Помни о деньгах. Ты мне не мать. Да, я сказал это. Доктор Пендершлосс, адвокат Тали Элфорд. Они что, умерли? А какая разница? Паштоўкі з адказамі дасылайце на адрас 220 807, Мінск, беларускае тэлебачанне, вуліца Макаёнка, 9, студыя М, праграма «Відзьма, не відзьма». Нагадаю, што ў адказе трэба напісаць прозвішча акцёра і назву фільма. А таксама назву іншага вельмі папулярнага фільма, дзе той ж самы акцёр выконваў галоўную ролю. І яшчэ, вось такая магчымасць. Ну, гэта не абавязкова, але ж хто напіша пра перспектывы таго фільма, з якога быў урывак, то нам гэта будзе вельмі прыемна і цікава. Нагадаю, што ўсе прызы вам, нашым тэлегледачам, аматарам відэа і кіно, падрыхтавала страхавая фірма «Аралія», якая выконвае ўсе віды страхавых паслуг. Страхаванне жыцця, маёмасці, нават камерцыйныя рызыкі. І яшчэ, удзельнікам конкурса фірма «Аралія» дае ў якасці спецпрыза страхавы поліс. Уладальнік вызначыцца з пошты. Чакаем вашых лістоў і паштовак. Апошні тэрмін адпраўкі 18 жніўня. У гэтым выпуску мы аднаўляем рубрыку «Відэапартрэт музычнай зоркі». Is it cold in your little corner of the world? You could roll around the globe and never find a warmer soul to know. Oh, I saw you by the wall, 10 of your soldiers in their row, with eyes that looked like ice on fire. The human heart, a captive in the snow. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita,
ever dream of me? Do you ever see the letters that I write? When you look up through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time guns and gates no longer hold you in, and if you're free to make a choice, just look towards the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Oh no, Nikita, you'll never know. Одна з самых незвычайных асоб рок-н-рола – Элтон Джон. Больш 30 студыйных альбомаў, адзін з найвялікшых банкаўскіх рахункаў, элітарная калекцыя акуляраў, адзення, Роллс-Ройсаў, плыт. Дарэчы, недаўна калекцыя плыт была прададзена з дабрачыннай мэтай. Гэта тое, што вакол музыкі. А наконт самой музыкі няма неабходнасці нешта расказваць. Элтон Джон – гэта проста класіка песеннага жанра. Асабіста на маю думку, Элтон Джон разам з Полом Маккартні састаўляюць дуэт самых таленавітых і прадуктыўных кампазітараў за ўсю гісторыю папулярнай музыкі. Элтон Джон – гэта істэблішмент поп-свету у лепшым сэнсе гэтага слова. Больш і казаць нічога не трэба. Але ж паколькі наша праграма прысвечана відэа і кіно, нагадаю, што апошні раз у кіно вы маглі чуць песню Элтона Джона «Runaway Train». Гэта было ў фільме «Смяротная зброя. Частка 3». Now I hear you bragging one is not enough. Well, someone tells me you're not satisfied. You got plans to make me want a 4-5. I guess this kind of thing just in your blood, but you won't catch me coming up my love. I ain't no puzzle piece that needs to fit. If it takes more than me, let's call it quits. 'Cause I don't wanna go on with you like that. Don't wanna be a feather in your cap. I just wanna tell you, honey, I ain't mad, but I don't wanna go on with you like that. It's a human sign when things go wrong, when the scent of her lingers and temptation strong, into the boundary of each married mind, sweet deceit comes calling and negativity lies. Cold, cold heart done by you. Something's looking better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's too hard
Something's looking better, baby. Just passing through, and it's no sacrifice, just a simple word. It's too hard to living in two separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. Cold, cold heart done by you. Something's looking better, baby. Just passing through, and it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. А зараз працягнем рассказ про новые замежные стужки на видеокассетах. Они считают, что нельзя пересечь океан, сеньор Колумб. А что вам они говорили про Гранаду до сегодняшнего дня? That it was impregnable. Что ее невозможно взять. I cannot ignore the verdict of my counsel. Но я не могу закрыть глаза на решение моего советника. Наверняка вы можете сделать все, что хотите. How little you know. Как мало вы знаете. Why should I believe? Почему я должна поверить в вас, сеньор Колумб? Я могу говорить свободно. The nation speak otherwise. Вряд ли вы будете говорить по-другому. Я вижу перед собой человека, который не боится и не принимает мир таким, как он есть. Я вижу женщину, которая считает... Женщину? Простите меня. Земля. Летась была выдатная дата 500 гадоў адкрыццю Амерыкі Хрыстафорам Колумбам. Шмат кіна і тэлерэжысёраў на выперадкі кінуліся здымаць фільмы пра новы свет, пра Колумба і пра забытыя падзеі старадаўніх часоў. Вось і славуты Рыдлі Скотт, яго папярэдні фільм «Тэльма і Луіза» ведаюць усе аматары кіно, запрасіў Жерара Депардье на ролю Колумба, а дзеля рэкламы і Сігурні Уівер на ролю каралевы Ізабеллы. Яна яго сяброўка яшчэ з часоў здымак «Чужога». У выніку атрымалася класічная гістарычная эпапея, якая вельмі падыходзіць для вывучэння гісторыі сярэдніх вякоў. У адрозненні ад эпапеі Хрыстафор Колумб адкрыццё Амерыкі з Марлоном Брандо, гэта стужка, магчыма, не лепшая, аднак з прафесійнай кропкі гледжання больш кінематаграфічная. Amam kaya makan. Kada pa beyera. Kada pa beyera. Ano maha? Ikut imam dai. Malu kawan kada ujian. Ada umam. Kada pa beyera.
Да нет, энцефалограмма нормальная, рентген черепа нормальный, сканирование тоже дало нормальный результат. Я даже не знаю, что вам говорить с неврологической точки зрения. Мальчик здоров. Доктор, мы провели 3 месяца в Восточной Африке на Коморах, и мы подумали, может быть, он подцепил там какой-то вирус. Возможно. Видатна гуманістична драма, амаль трагедія на тему медицинських винаходок. 5-гадовий хлопчик, як висвітляється, має невилічну хворобу адренолейкодистрофію і повинен померти прикладно праз 2 гады. Лекари безсильні, але ж батьки хворого, їх ролі виконують славутые кінозорки Нік Нолт і Сьюзан Сарандон, проявляють сапраўднае геройство і винаходливість. Яны аб'ядноўваюць амаль увесь вучоны свет і нават самі робяць шэраг біялагічных вынаходак. Вынікам іх дзейнасці становіцца масла Лоренца, лякарства ад хваробы АЛД. Гледачы перажывуць шмат чуллівых моментаў. Трэба адзначыць, што рэжысёр Кеннеді Міллер заснаваў свой фільм на сапраўдных фактах. Вашингтон, детская больница. Пасхальный уикенд 1984 года. Дружок, я хочу, чтобы ты 3 дня побыл в больнице. Твоя мама и папа тоже могут с тобой приехать. Мы проведем анализы и разберемся, что с тобой. Ты слышишь этот звук? Так, я буду говорить тихо, а ты слушай, что я говорю. Так, хорошо, Лоренцо, теперь закрой глаза. Глаза не открывай, держи закрытыми, лежи неподвижно. Знакамітыя камедыянткі Шыллі Лонг і Джудыт Айві выканалі ролі сястрыц. Адна вядзьмарка, а другая уваскрэсшая ў гэтай напалову містычнай камедыі. Зрэшты, містыка тут усяго толькі спосаб для атрымання шэрагу камедыйных сітуацый. Таму што адна сястрыца уваскрэсіла другую цераз год, а пасля яе смерці. За гэты час шмат чаго змянілася. Муж памёршы ўжо мае другую жонку, і гераіня пачынае шукаць сабе месца ў новым жыцці. А самае галоўнае, каб не знікнуць зноў, яна павінна адшукаць сапраўднае каханне. Гэтага патрабуюць умовы чарадзейства. Люси, подожди. Курицу я уже воскресила, подожди. Зельда? Зельда? Зельда, проснись. Приди в себя. Что с тобой? Все в порядке? Здравствуй. Что случилось? Ты что, в трансе? Или я в трансе? Как мы сюда попали?
Тебе весело, но я за тебя очень рада. Мне что-то не очень весело. Как-то все это довольно странно и как-то здесь жутковато. Пойдем-ка отсюда поскорее. Боже мой. Почему я вдруг в этом платье? Ким сказала, что это для тебя лучше всего. Господи, кого мы пытаемся дурачить? Я в таком платье и в гроб бы не легла. Працяг знаменитого суперхіта «Адзін дома», дзе маленькі хлопчык адзін на адзін змагаецца з дурнямі-злодзеямі. Можа, хто з аматараў кіно і бачыў другую частку фільма, але ж толькі зараз з'явіўся лазерны відэадыск з яго запісам. Зноў хлопчык Кевін застаўся адзін без бацькоў. На гэты раз у вялікім аэрапорце і вырашыў самастойна адправіцца ў Нью-Йорк. Менавіта там яго чакалі тыя ж самыя злодзеі у выкананні Джо Пешы і Дэніела Стэрна, што і ў першай карціне. Пачынаецца бегатня на манер гульні ў кошкі-мышкі, якая падобна на славуты мультсерыял «Том і Джерри». Кінакрытыка аблаяла фільм за тое, што ён з'яўляецца поўным паўторам першай серыі, але ж бацькі і іх нашчадкі з задавальненнем глядзелі гэты працяг, і ён таксама стаў кінахітом. Дзіцёнак-кіназорка Макалей Калкін зараз самы любімы дзіцячы персанаж вялікага кінаэкрана ў свеце. Харри. Я иду. Uh-oh. I'm gonna murder that kid. Я убью этого пацана. Да. Whoa! Whoa! Эй! Слушай, разве ты не знаешь, что мальчишка всегда обхитрит двух идиотов? Он наверху, хватай его. Сейчас, сейчас. Ну, вось на сёння і ўсе навіны. Надышоў час развітвацца. У наступнай праграме кінаканцэрт, зроблены па вашых шматлікіх заявах. А аб выніках віктарыны даведаемся дзесьці ў верасні. На заканчэнне, як і звычайна, прыемны музычны відэакліп. Да пабачэння. І да новых сустрэч.